домаўнагаспадарства. Гэта я нахімічыла. Магчыма, многія з вас любяць дадаваць у каву вяршкі або цукар. Здаецца, добрая ідэя, бо гэта дазваляе схаваць гаркату, ёлкасць кавы і палепшыць яе салодкасць. Але з другога пункту гледжання гэта ж хавае смак, багацце, весь водар самой кавы. У мяне ёсць рашэнне такое, якое дазволіць і захаваць пазітыўныя моманты, і спрыхаваць негатыўныя. Для гэтага дастаткова дадаць соль. Надоечы я даведалася, што гэта не нейкая выдумка, а сапраўдны навуковы факт, што соль можа не толькі павысіць салёнасць, а таксама панізіць гаркату і павысіць салодкасць. Мне падалося гэта проста неверагодным. І я вырашыла праверыць і дадаць соль у сваю звычайную каву. І вось прыходзіць раніца. Прыгатавала я сваю самую звычайную каву. Вось у такім кубачку. І дадала туды 1/8 лыжку солі. Яна просто стала салёнай. Ніякіх там салодкасцяў, ніякіх там паніжаных горкасцей я не адчула. Але мяне ўпэўнілі навуковыя даследаванні, якія я чытала, дзе расказвалася, што сапраўды мяняецца весь профіль кавы і любой іншай ежы, калі вы дадаеце трошачкі. І вось сёння я такі вырашыла высветліць, якая ж мусіць быць канцэнтрацыя солі ў кавы, каб яна была сапраўды салодкай і трошкі менш горкай, а не вось гэтае салёнае нешта, што я атрымала папярэдні раз. Я пачытала ў даследаваннях, што каб адчуць усё багацце кавы і яе профіля, трэба дадаць 0,3–0,5 грамаў солі на 1 літр. То бок, моя 1/8 чайная лыжкі солі было, думаю, занадта багата. Сёння я паспрабую зрабіць 6 канцэнтрацый солі ў маёй каве і паглядзець, на якім моманце гэты смак будзе ідэальны, а калі ён ужо ўсё ж такі будзе занадта салёны. Так, для таго, каб прыгатаваць правільную канцэнтрацыю солі ў каве, нам спатрэбіцца 0,3 грама солі ў 1 літры каве. Гэта значыць, што нас патрэбіцца прыкладна 0,03 грама солі на 100 мл звычайнай кавы. На жаль, я не магу гэта ўзважыць сваёй вагай, таму што мінімум тут 0,1 грам. Насычаны раствор мы будзем гатаваць з дапамогай цыліндра. Гэта дазволіць нам зрабіць гэта вельмі асцярожна і точна. А дадаваць насычаны раствор кавы будзем, дзякуючы піпеткі. Паехалі! Для гэтага эксперымента мы адмыслова ўзялі спаленае, перасмажанае зерне, так званага цёмнага пражання. Яно звычайна мае болей гаркаты ў смаку, чым сярэдняга і светлага пражання зерня. Як адрозніць адно ад іншага? Звярніце ўвагу, гэты алей выйшаў на паверхню, і ён пры кантакце з паветрам лёгка акісляецца. І гэтыя акісленыя алеі звычайна прагорклага смаку. Яшчэ гаркаватая кава будзе атрымлівацца пры занадта мелкім драбленні зерня або занадта гарачай вадзе. Тады вельмі непераборлівая вада будзе экстрагаваць з зерня ўсе малекулы, і кава будзе мець больш розных адценняў, у тым ліку шмат і гаркаты. Калі вам цікава даведацца болей дэталей пра хімію каву, запрашаю вас праглядзець іншае відэа на маім канале. Вось гэта. Сёння я буду выкарыстоўваць 50 грамаў кавы, 800 мл вады. 30-40 секундаў мы будзем ліць вады на двайную вагу кавы. Сёння я выкарыстоўваю праверны рэцэпт для драбнёнага зерня слушнага памеру і з тэмпературай праверанай, але сама кава перапражана, выпадкова была. І таму паспрабуем хоць нешта з ёй зрабіць сёння з дапамогай солі. Для прыгатавання метадам pour-over мы спачатку робім стадыю blooming, квітнення. На столе у меня 6 шклянак з кавай. У кожнай шклянцы па 100 грамаў кавы. Гэта раствор солі. Гэта піпетка, якой мы будзем дадаваць соляной раствор у кожную з гэтых шклянак кавы. А гэта вада, якой я буду паласкаць рот паміж кожнай шклянкай кавы. Мы прыгатавалі раствор солі для таго, каб больш дакладна кантраляваць солька, якую мы дадаем у кубачкі кавы. Сэнс у тым, што мінімальная доза солі, якую чалавек можа распазнаць, прыкладна 15 мілімоль на літр. Гэта значыць, у перакладзе на грамы 0,08 грамаў на літр. Ну, не так і шмат гэта. Звычайная вага не можа гэта зафіксаваць. Напрыклад, мае вагі, яны могуць толькі мінімальна ўзважыць 0,1 грам. Таму я ўзяла соль і разбавіла яе ў вадзе. У вадзе яна растварылася раўнамерна, а значыць, я магу цяпер кантраляваць, колькі солі я дадаю ў кожны кубачак. Далей, што мы будзем рабіць? Па факту мы будзем
Цытраваць. Што такое цытраванне? Цытраванне – гэта калі мы высвятляем невядомую канцэнтрацыю нейкага рэчыва, дзякуючы таму, што мы дадаем вядомае рэчыва у вядомай канцэнтрацыі, і мы ведаем дакладна, колькі будзе рэчываў аднаго невядомага віда рэагаваць з вядомым відам, у якой прапорцыі. Значыць, мы будзем высвятляць, колькі трэба дадаць нашай солі, каб дасягнуць пазбаўлення ад гаркаты ў нашай каве. Для пачатку пакаштуем нашу арыгінальную каву, як рэферэнс. Вельмі горкая. Недарма я збіралася яе выкінуць. Пачнем з мінімальнай канцэнтрацыі. Дадам 5, 2, 3, 4, 5. Ну, гаркаватая. Не вельмі смачная. Так, у наступную шклянку дадаю болей кропелек. Паспрабуем 20. 15. Хай будзе 15. Баюся перабольшыць і атрымаць салёную каву адразу ў другім кубачку. Вау. Рэальна менш горкая кава. Яна зусім не салёная, але менш горкая. Вау! Зусім няма салёнага смаку. 0. Так, у гэты кубачак я дадам 20. 20. Фух, спадзяюся, не салёная. Вау! Яна яшчэ менш горкая і зусім не салёная. Я б нават сказала, яна нейкая стала прэсная, як быццам бы не толькі смак горкі знікае, а ўвогуле смак знікае. Ну што ж, давайте дадамо сюды 30 кропелек. 30. Я хвалююся, што я спсавала каву гэтымі 30 кропелькамі. Ну што, мне падаецца, з'яўляецца нейкая салодкасць. Калі я казала, што гэта кава, яна была быццам бы прэсная, зусім амаль як вада, то тут ужо штосьці пачало з'яўляцца па смаку. Гэта дакладна не салёнае. Всё яшчэ не салёнае. Гэта не такі прэсны, як гэта, і не такі горкі, як гэта. Будзем дадаваць 40. Таму што я хачу дачакацца, калі будзе канцэнтрацыя занадта высокая, каб адчуць такі салёны смак. 40. Ну што ж, я чакаю ўжо тут салёнасць. Яна зусім не салёная. І я цяпер дакладна магу сказаць, што гэта за смак з'явіўся ў мінулай шклянцы. Дакладна нешта салодзенькае, кіславата-салодкае атрымліваецца. Горачы няма, 0. Атрымліваецца, пасля 20 кропелек пачала з'яўляцца салодкасць і кіслінка. І тут яна ўзмацняецца на 40 кропельках. Усё лепей і лепей. Гэта кіславатая кава. 0 горкасці. І так, апошняя шклянка. Я спадзяюся знайсці салёнасць. Атрымаю я яе, спадзяюся, дзякуючы 60 кроплям. Калі не, дадам яшчэ. Спадзяюся, што я атрымаю салёны смак, якога я так чакаю. Салёная. Эксперымент атрымаўся. Мярзотная кава, якую немагчыма піць. Можна лічыць гэта поспехам. Значыць, эксперымент атрымаўся. Я вось на гэтых 6 шклянках праверыла, што рэальна звычайная соль, раствор солі ў вельмі нізкай канцэнтрацыі можа даць усю гамму смаку кавы. Неверагодна, але факт. Факт, які вы самі можаце праверыць на сваёй кухні. Адцітруйце вашу каву. Залатое правіло хіміі.
Канцэнтрацыя, доза, мера вырашае ўсё. На гэтым у мяне ўсё. Подписывайтесь на канал, каб не пропустить новые цікавыя эксперименты и развенчивание мифов. А таксама цісніце падабайкі, пишите комментары. До побачення!